Партнер программы – компания МТС. Якостная и надейная мобильная сувязь по всей Беларуси. Дзень добрый, панове! Вёска Венница, Молодеченский район, Минская область, Республика Беларусь. До речи, раней гэта паселішча звалася не Бенница, а Бейница. І мае гэтае паселішча, панове, не 100 гадоў. І калісьці гэтае паселішча грымела на ўсё Вялікае княства Літоўскае. Ну, дык што, панства, давайте заглянем у колішняе мінулае сённяшняй Венницы. За мной. Упершыню ў летапісах, панове, Бенница ўзгадваецца ў 1507 годзе. А ў 1554 годзе Бенница належала шляхцічам Астравухам. Колькі тут уладарылі, я не ведаю, правда. Ну, але пазней Астравухам, ці то тут надакучыла, значыцца, ці то, можа, якраз грошы ім патрэбныя былі ў той момант. Ну, адным словам, яны Бенницу прадалі. А набылі ў Астравухаў Бенницу шляхтычы Валовічы гербу Багорыя. А Валовічы гэта былі такая, ну, гэта была беларуская шляхта. І ў розныя часы род Валовічаў займаў розныя такія дзяржаўныя вялікія пасады. І вось Валовічы тут прабылі амаль 100 гадоў. А вось у 1634 годзе сюды прыйшлі шляхцічы Коцелы. Коцелы, панове, гэта старажытны род, які бярэ свой пачатак яшчэ ад баяр Вялікага княства Літоўска, і належалі Коцелы да гербу Пелікан. Але вось раней яны зваліся не Коцелы, а Катлы. І першы прадстаўнік гэтага роду, які жыў недзе ў 15 стагоддзі, ён такі пісаўся Кацёл. Але вось яго нашчадкі палічылі, што Кацёл гучыць неяк немілагучна. І нават прыдумалі такое сабе паданне, запісалі ў свой гербоўнік, што, маўляў, іхні род бярэ пачатак не ад катла, а ад славянска князя Коцела, які жыў яшчэ аж у 9 стагоддзі і хрышчэнне прыняў ад саміх святых Кірылы і Мефодія. І над сваім радавым гербам яны зверху заўсёды малявалі княжацкую шапку. Дык вось заклаў падмурак гэтага заможнага роду Коцелаў, кажуць, ашмянскі маршалак Самуэль Геранім Коцел. І кажуць, гэта ён вось прыклаў намаганне для таго, каб вось Бенница стала уласнасцю роду Коцелаў. Але вось такія гістарычныя падзеі вось у Бенницы разгортвацца пачаліся не пры Самуіле, а пры ягоным сыне, якога звалі Міхал Казімір Коцел. Энцыклапедычная даведка Міхал Казімір Коцел. Год нараджэння невядомы. Памёр 6 кастрычніка 1722 года. Сын Самуэля Гераніма Коцела. Староста Скірс Тимонскі з 1674 года. Падкаморны Ашмянскі з 1683 года. Кашталян Вітебскі з 1685 года. У 1703 годзе становіцца ваяводай Троцкім, а ў 1710 годзе Міхал Коцел падскарбій Вялікага княства Літоўска. Быў прыхільнікам аўтаноміі Вялікага княства Літоўска ў рамках Рэчы Паспалітай. Варагаваў з сапегамі. У 1698 годзе, калі стаў маршалкам трыбунала Вялікага княства Літоўска, вакол яго з'ядналася антысапегаўскае кола шляхты, якое абвясціла Міхала Казіміра Коцела генеральным палкоўнікам ваяводстваў і паветаў Вялікага княства Літоўска. У 1698 годзе Міхал абвясціў збор паспалітага рушэння для барацьбы з сапегамі. Удзельнічаў у Алькенецкай бітве 1700 года.
Падчас паўночнай вайны займаў антышведскую пазіцыю. Меў шматлікія маёнткі, у тым ліку Хажова, Палонку, Беніцу, Гануту, Маладзечна. І вось недзе ў 1690 годзе, панове, гэты Міхал Казімір Коцел ехаў вось якраз гэтым шляхам са сваёй рэзідэнцыі з Маладзечна на Ашмяны. Ну, а колі жа як ездзілі? Не так, як сёння там на машыне, а коньмі ехалі. Ну, і вось тут у Беніцы якраз конь, нешта з ім здарылася, здурэў, ці што гэты конь. Як панёс, значыцца, брычку з ягонай дачкой, дзе сядзела дачка Коцела, а Коцел на другіх конях ехаў. Як панясецца гэтая брычка, Міхал гэты, бедны, перапужаўся за дачку. Ну, дзіця роднае, што ж ты хочаш, гэта такое? Ну, дык ён пачаў Богу маліцца. Пачаў маліцца Богу, каб конь спыніўся. Моліцца і кажа: Божа, Господі, памажы. Калі вось конь гэты спыніцца, дачка выратуецца, пабудую тут касцёл. І як толькі ён гэта прамовіў, конь спыніўся як укопаны. І вось Міхал стрымаў сваё слова і праз пэўны час тут у Беніцы распачаў будаўніцтва касцёла. І вось гэты касцёл, паважанае панства, Міхал Коцел, пабудаваў на тым жа самым месцы, дзе спыніліся гэтыя коні з брычкаю. А будаўніцтва пачалося ў 1701 годзе. І кіраваў будаўніцтвам тут сам Міхал Коцел. А вось імя архітэктара, які ствараў вось гэтую прыгажосць, на жаль, невядома. А архітэктар стварыў касцёл у пануючым на той час стыле барока. А яшчэ архітэктар гэты касцёл стварыў вельмі унікальным па сваіх акустычных якасцях. Вось уявіце сабе, што даўжыня гука ў гэтым касцёле не саступае даўжыні гука ў індыйскіх храмах. Асвечаны быў у 1704 годзе у гонар Найсвяцейшай Тройцы. І вось, пабудаваўшы гэты касцёл, Міхал Коцел запрашае сюды ў Беніцу манахаў-бернардынцаў, перадае ім касцёл, а яшчэ дае ім грошы на будаўніцтва тут у Беніцы побач з касцёлам кляштара. І пры кляштары манахі заснавалі брацтва беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Дзевы Марыі. А яшчэ яны тут у Беніцы адкрылі школку, у якой мясцовых дзетак вучылі грамаце. Але вось пасля таго, панове, як была падзелена Рэч Паспалітая і Беніца ўвайшла ў склад Расійскай імперіі, то ў 1851 годзе быў дадзены загад кляштар бернардынцаў зачыніць. А пасля паўстання Кастуся Каліноўска і наогул прыйшоў загад, каб кляштар разабраць на цэглу. І вось мясцовыя жыхары мне расказалі, што вось на тым месцы, дзе стаяў тут колісь кляштар, а з таго месца ў розныя бакі тут ідуць падземныя хады. І вось яшчэ з тых часоў захавалася вось гэта старая агароджа, якая акаймоўвала і кляштар, і касцёл. І гэтая колішняя брама яшчэ памятае тых манахаў-бернардынцаў.
лёс касцёла таксама непросты, панове, таму што вось калі зачынілі кляштар і разабралі яго, то па загадзе Александра II, рускага цара, касцёл быў перададзены праваслаўным вернікам, і касцёл перарабілі пад праваслаўную царкву. Але пасля рэвалюцыі, калі цара скінулі і Беніца апынулася ў складзе Польшчы, улада памянялася, і касцёл ізноў быў вернуты каталікам, і яго зноў пачалі перарабляць пад касцёл. Пасля Другой сусветнай вайны і наогул за савецкім часам храм зачынілі, яго перадалі пад калгасны склад. Толькі ў 90-х гадах мінулага стагоддзя храм быў вернуты каталікам, і тут пачаліся рэстаўрацыйныя працы. І вось калі, панове, напрыканцы мінулага стагоддзя быў такі час, што тут веліся рэстаўрацыйныя працы, то вось падчас гэтых прац тут пад падлогаю быў знойдзены склеп з пахаваннямі. І тут стаялі 34 труны каталіцкіх манахаў, былі мошчы аднаго праваслаўнага епіскапа, а таксама тут знайшлі пахаванні роду Коцелаў. Тых Коцелаў, якія уладарылі Беніцай, якія былі фундатарамі гэтага касцёла, якія хадзілі сюды маліцца Богу, і якія тут знайшлі свой супакой. Тут у гэтым касцёле, панове, быў пахаваны і маршалак трыбунала Вялікага княства Літоўскага Міхал Казімір Коцел, які быў фундатарам гэтага касцёла. І тут пахаваны і ягоны праўнук, якога назвалі ў гонар прадзеда таксама Міхал Казімірам, які стаў апошнім уладаром Беніцы з роду Коцелаў па мужчынскай лініі. І, дарэчы, вось Міхал Тадэўшавіч Коцел, ён пры каралі Станіславе Аўгусце Панятоўскім займаў пасаду шамбеляна. Энцыклапедычная даведка «Шамбелян» – ганаровая прыдворная пасада ў Рэчы Паспалітай у 18 стагоддзі. Павінен быў знаходзіцца пры асобе манарха для ганаровых паслуг падчас цырымоніі. Шамбеляна прызначаў кароль Аўгуст Панятоўскі. Сімвалам пасады быў пазалочаны ключ, які насіўся на левым бядры. У іншых краінах пасада шамбеляна адпавядала пасадзе камергера. Міхал Тадэўшавіч Коцел, гэта быў вельмі паважаны чалавек і ў Рэчы Паспалітай, і ў Вялікім княстве Літоўскім. У 1792 годзе падчас вайны з расійскім войскам Міхал Тадэўшавіч быў ротмістар пінскай харугвы 2-й брыгады нацыянальнай кавалерыі. А падчас паўстання Тадэўша Касцюшкі ён быў генерал-маёрам паўстанцкіх войск. І кажу, што менавіта пры ім вось Беніца дасягнула свайго росквіту. А жыў Міхал Тадэўшавіч вось тут у Беніцы, у палацы, які дастаўся яму ад ягоных бацькоў. Беніцкая сядзіба Коцелаў, панове, яна была пабудаваная ў такім, змешаным стылі. У стылі, класіцызма з народным дойлідствам. А будаваў гэтую сядзібу, запрошаны сюды для будаўніцтва быў знакаміты італьянскі дойлід Карла Спампані. Гэта ён будаваў тут сядзібу. І кажуць, што пабудаваўшы сядзібу, Карла Спампані настолькі тут спадабалася ў Беніцы, што ён застаўся тут і пажыць на некалькі гадочкаў. І вось у гэтым беніцкім палацы знаходзіўся такі, як яго называлі, кабінет старажытнасцяў. І вось у гэтым кабінеце старажытнасцяў Коцелам была сабрана вялізная калекцыя нумізматыкі, сама калекцыя геральдыкі. А яшчэ ў палацы ў іх была невялікая
невялічкая мастацкая галерэя, дзе знаходзіліся працы знакамітых еўрапейскіх мастакоў. Была ў палацы яшчэ свая бібліятэка, сямейны архіў знаходзіўся, а перад самым палацам стаяла, кажуць, вялізная гармата. Падчас вайны 1812 году шмат хто з беларускай шляхты падтрымаў Напалеона. І вось сярод такіх быў і Міхал Коцел. І ў сваім палацы, вось тут у Беніцы, нават ён прыймаў знакамітага палкаводца Напалеона Банапарта. Вось памёр Міхал Коцел у 1813 годзе. Дзяцей у яго не было, і Беніца перайшла да ягонай пляменніцы, якая была замужам за Казімірам Швыкоўскім. І вось так з 1813 года тут пачалі ўладарыць шляхцічы швыкоўскія. А паны швыкоўскія, панове, яны папаўнялі вось галерэю, мастацкую сабраную Коцеламі, бібліятэку, а той пакой, дзе спыняўся калісьці Напалеон, яны ператварылі ў мемарыяльны і паказвалі яго шматлікім гасцям. Самі швыкоўскія былі такія гасцінныя людзі, і гасцей у іх заўсёды быў поўны дом. І яны нават завялі такі, так званы штамбух, дзе знакамітыя людзі, якія бывалі, пакідалі свае аўтографы. Значыцца, не просто писали там, тут быў Вася, тут быў Петя, альбо просто распісваліся, а писали, напрыклад, кампазітар, той пакідаў ноты свайго новага твора, паэт пісаў верш, мастак пакідаў малюнак, а хто просто пакідаў свае добрыя пажаданні гаспадарам. У розныя часы, панове, вось тут у Беніцы, у палацы Швыкоўскіх гасцявалі такія людзі, як Клеафас Агінскі, Станіслав Манюшка, Тамаш Зан, Ян Ходька, Уладзіслаў Сыракомля, Францішак Багушевіч, Дамахоўскі, усіх проста не пералічыць. І вось тут бываў і наш славуты мастак і кампазітар Напалеон Орда. І вось ён, пагасцяваўшы ў Швыкоўскіх, і зрабіў малюнак гэтай беніцкай сядзібы. І была яна калісьці вось такая. А вось падчас Другой сусветнай вайны, калі немцы адсюль адступілі, то з лесу выйшлі нейкія людзі са зброяй у руках, яны падышлі да палаца і падпалілі яго. І палац старажытны Коцелаў Швыкоўскіх згарэў. А стаяў ён вось якраз тут, на гэтым самым месцы, акружаны старажытным паркам, садам і сажалкамі. Раней, панове, Беніца, гэта была не вёсачка, гэта было мястэчка. Тут праводзіліся кірмашы. І пры панах Швыкоўскіх у Беніцы працаваў і піваварны завод, і 2 вінакурныя заводы. Тут была багадзельня, крама, карчма, пастаялы двор. Але вось з усяго гэтага тут на сённяшні дзень захаваўся толькі вось гэты стары будынак колішняга панскага бровара. Як зашвінела стаяніка, червона роза червонай, а Миколя коні виводить, червона роза червонай, там його мамка падає, червона роза червонай, куди синочок поїде, червона роза червонай, поїду мамка у свати, червона роза червонай. Яє синочок у гора, червона роза червонай, гора дівки ляниє, червона роза червонай, возна на нівку виходжу, червона роза червонай. Міхал Коцел, калі будаваў касцёл, то ён ведаў, што калісьці спатрэбяцца грошы і на рамонт гэтага касцёла. І ён пад плітою перад самым уваходам заклаў скарб. Аб гэтым скарбе шмат хто ведаў.
Ну і вось у 60-х годах мінулага стагоддзя аб гэтым скарбе даведаліся і прыехалі сюды людзі з Масквы нейкія. І яны пачалі падымаць гэтую пліту, каб дастаць скарб коцела. Але, кажуць, як так яны пліту знялі, то храм трэснуў. І вось пайшла трэшчына зверху і да самага нізу, да дзвярэй. І яны, кажуць, гэтага вельмі спужаліся, кінулі тут усё і з'ехалі назад у Маскву. І вось калі храм перадалі ўжо каталікам, і сюды прыехалі нашы беларускія рэстаўратары, то гэтыя не сталі пліту падымаць. А яны, кажуць, ведучы тут рэстаўрацыйныя працы, пачалі падкоп знізу пад гэтую пліту. І дакапаліся, і выцягнулі гэты скарб коцела. І адразу ж зніклі з беніцы. І рэстаўрацыя тут храма спынілася. І вось нехта з гэтых рэстаўратараў паехаў у Амерыку, за мяжу там паз'язджаліся. Мясцовыя жыхары расказваюць, што гэтыя рэстаўратары пачалі паміраць не сваёй смерцю. Хтосьці трапляў у аварыю, хтосьці там павесіўся. І вось адзін з гэтых рэстаўратараў, самы малады, кажуць, калі аб гэтым усім даведаўся, то ён на свае грошы ўласныя вось у адным з мястэчак Беларусі пабудаваў царкву. І так адзіны застаўся з іх усіх у жывых. А касцёл у рэстаўратараў сваіх вось сапраўдных чакае па сёння. Ёсць у Беніцы і праваслаўная царква, таксама са сваёй цікавай гісторыяй. Вось гэты храм быў пабудаваны ў другой палове 19 стагоддзя. І вось цікава, як ён быў тут пабудаваны. Справа ў тым, што калі касцёл, які будаваў коцел, у каталікоў адабралі і перадалі праваслаўным, то беніцкія каталікі, канешне ж, у праваслаўе пераходзіць не захацелі. І таму недалёка ад свайго старого касцёла яны пабудавалі сабе новы касцёл. І дзяржава нават ім дапамагла ў гэтым і дала грошы для пабудовы гэтага касцёла. І вось каталікі беніцкія хадзілі ў гэты храм. А вось у 1919 годзе, калі Беніца ўвайшла ў склад Польшчы, то стары касцёл, который будаваў коцел калісьці, яго ізноў жа вярнулі каталікам. І таму каталікі адсюль перайшлі ў свой стары касцёл, а праваслаўныя перайшлі вось у гэты храм. Ну, а ўжо за савецкім часам і касцёл, і царква былі зачыненыя. І вось толькі ў 1990 годзе Свята-Пакроўская царква ізноў пачала дзейнічаць. Вось хутка, панове, свята 8 сакавіка. А вы ведаеце, што падараваць вашым каханым? Не, я вам падкажу. Набудзьце мабільны тэлефон і падключыце яго да кампаніі МТС. І я вас упэўніваю, што вашы каханыя падарункам будуць задаволеныя. Вось, панове, адыходзіў з вёскі, а і тут ля царквы сустрэў аднаго дзядзьку. Ну, разгаварыліся з ім, пагаварылі пра тое, пра сё, і ён мне кажа, што вось людзі, бывае, спрачаюцца. Вось накшталт таго, каму які храм павінен належаць, там, ці каталікам, ці праваслаўным. Вось быццам мне ўсё роўна, пад якімі абразамі каталіцкімі ці праваслаўнымі шчыра маліцца Богу. Да пабачэння!